За твоімі межамі, мая краіна, пачынаецца вялізны дзіцячы дом. І ты вядзеш нас туды, Беларусь. Можа, нарадзіліся мы без ног? Можа, не тым багам молімся? Можа, табе ад нас гора? Можа, мы невылечна хворыя? Можа, няма чым табе нас карміць? А так хіба ж не ўмеем мы жабраваць? Можа, ты ніколі не хацела нас? Але ж і мы на пачатку не ўмелі цябе любіць. Твая мова такая маленькая, што яшчэ размаўляць не ўмее. А ты, Беларусь, у гістэрыцы, табе ўсё здаецца, што акушэркі пераблыталі скруткі. Што ж табе зараз, карміць чужое дзіця? Сваім малаком паіць мову чужую? Мову, што ляжыць сіняя на падваконні? Ці мова гэта, ці шэрань леташняя? Ці шэрань гэта, ці толькі цень ад іконы? Ці цень гэта, ці проста нічога? Кажуць, гэта не мова. Бо няма ў ёй ніякай сістэмы, яна як смерць, раптоўная і неразборлівая, як смерць, ад якой немагчыма памерці, як смерць, ад якой мерцвякі ажываюць. Мова, дзеля якой дзяцей кладуць на патыльню, мова, дзеля якой брат забівае брата, мова, ад якой нікому не ўратавацца, мова, што нараджае уродаў мужчын, нараджае жанчын жабрачак, нараджае безгаловых жывёлаў, нараджае жаб з чалавечымі галасамі. Гэтая мова не існуе. Яна нават не мае сістэмы. З ёй размаўляць немагчыма, яна адразу б'е ў морду, нават на святы гэтую мову па горадзе не развесіш, яе ўжо не ўпрыгожаць ані феерверкі, ані неон. А я клаў на тую сістэму свой акардэён, а мой акардэён, ён як расцягне мяхі, як горныя вярхі, такі мой акардэён. Ён ежу бярэ з рукі, ён ліжа і як дзіця не злазіць з маіх кален. Але калі трэба, ён пакажа свой траля-ля.